6 дзён у тыдзень, кожны занятак па 3,5 гадзіны. Рэжым не з лёгкіх, як і нагрузкі. Строгі, але матывуючы трэнер. Усё гэта ў сукупнасці ўсвядомлены выбар гімнастак дзіцяча-юнацкай школы алімпійскага рэзерву спартыўнага таварыства «Дынама». Яны добра ведаюць, для чаго патрэбна такая складаная работа. У кожнай з іх свая вяршыня і свая мара. Тут на аксамітавай гімнастычнай падлозе дзяўчынкі становяцца маленькімі грацыямі, якія спрытна спраўляюцца з гімнастычнымі атрыбутамі. À qui l'on n'aurait pas donné d'allant. Si vous me pensez toute petite, c'est que vous n'êtes pas bien galant. Laissez-moi. За 7 гадоў трэніровак Вікторыя Пахальчук прызвычаілася да рытму жыцця спартсменкі і гімнасткі. Перад сабой паставіла мэту стаць алімпійскай чэмпіёнкай. Пра характар і настойлівасць 11-гадовай гімнасткі кажуць яе перамогі. Але галоўнай на сённяшні дзень з'яўляецца залаты медаль адкрытага чэмпіянату па мастацкай гімнастыцы. На спаборніцтвах Вікторыя Пахальчук упершыню выступала з новым інструментам – мячом. Але тым не менш абышла сур'ёзных суперніц з іншых гарадоў Беларусі. Бронзу на чэмпіянаце атрымалі адразу 3 брэсцкія гімнасткі – Александр Борысюк, Ксения Котяльнюк и Янина Борисевич. Ну, эти соревнования были отборочные, кто поедет на спартакиаду, и готовилась. Вообще я равняюсь на белорусских гимнасток. Екатерина Галкина, Салас, Анастасия. Следишь за их выступлением, соревнованием? А твоя мечта, расскажи, какая? Стать олимпийской чемпионкой. У адкрытым чэмпіянаце па мастацкай гімнастыцы прынялі ўдзел парадка 100 спартсменак з розных абласцей. Сярод іх 10 вучаніц аддзялення Брэсцкай школы. Мы изначально ставим сложную программу, чтобы потом на соревнованиях где-то чуть-чуть упрощаем, чтобы нарабатывать. Какой секрет вашего? Ну, как бы да, потому что если ставить легкое, дети не будут стремиться к тому, чтобы выучить что-то посложнее. Вынікі паказалі перспектыву ў будучым годзе апынуцца ў складзе каманды в обласці і паказаць сябе на рэспубліканскай спартакіядзе школьнікаў. У брэсцкіх спартсменак ёсць. Сёлета такі шанец выпаў Вікторыі Пахальчук. Софія Беражная, Владимир Казаков, телерадиокомпания «Брест».